Гэтыя спаборніцтвы ўжо сталі традыцыйнымі і праводзяцца больш за 10 гадоў. Сёлета быў запланаваны ўдзел больш за 80 спартсменаў-навучэнцаў розных спартыўных школ з усёй краіны. Але рэальнасць пераўзышла чаканні – 118 удзельнікаў. Соревнования открытые, то есть участвовать могут не только динамовцы, а и представители других обществ. Вот. Собрались спортсмены из Минска, Витебска, Гродно, Белозерска, ну, естественно, Бреста. Усяго ў праграме 12 дисциплин. Несмотря на то, что эта спартакиада называется «Юный Динамо», здесь участвуют уже и мастера спорта, есть среди молодых наших спортсменов. Ну и в основном это спортсмены первого-второго разряда. В то же время есть и почти новички, типа с юношеским разрядом и так далее. Са зброяй і асабліва з боепрыпасамі ў спартыўных арганізацый, якія займаюцца кулявой стральбой у Беларусі, вялікія складанасці. Справа ў тым, што ў краіне няма вытворчасці боепрыпасаў, так што тут на дапамогу спорту прыходзяць узброеныя сілы. Радует то, что с прошлыми годами оказалось больше пистолетчиков, чем винтовочек. Обычно у нас пистолет это был, так сказать, ну не провальный, но отстающий вид. Вот. Сейчас радует то, что спортсмены-пистолетчики опять возрождаются. Появились тренеры на местах молодые и готовят неплохую смену нам. Але не гледзячы нават на некаторыя складанасці, поспехи у беларускіх стралкоў ёсць. Я занимал первое место на международных соревнованиях в Польше. Там же я занимал и второе место. И несколько раз на республике занимал. Ну и 10 раз на городе. Станіслаў прыехаў на спартакіаду ў Брэст са сталіцы. Страляе ён з 9 гадоў, пачаў раней, чым у сярэднім дзеці. Как-то летом пошел в тир по баночкам пострелять. Пострелял хорошо, понравилось, пришел на стрельбу и начал стрелять. Спартакіада ў Брэсце працягнецца да 6 сакавіка. Ірына Карольченка, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».